Адкуль пайшоў твой род? Паводле Барыса Сачынкі. Што такое жыццё? Дзеля чаго даецца яно чалавеку? Узыходзіць сонца і заходзіць. Святло, цемра, дзень, ноч. І зноў святло, цемра, дзень, ноч. Прылятаюць звыры ў птушкі і адлятаюць у выры. Падае ў зямлю зерне, прарастае, дае ўсходы, і новае зерне, новае насенне. Вясна, лета, восень, зіма. І зноў вясна, лета, восень, зіма. За адным пакаленнем людзей ідзе яшчэ і яшчэ пакаленне. Што значым усе мы у гэтым няспынным і вечным кругавароце? У чым сэнс чалавечага жыцця? У каго спытаць? А можа, і не пытаць ні ў кога ні пра што. Жыць, як жылі бацькі, дзяды, прадзеды. А яны? Што ведаем мы пра нашых бацькоў, дзядоў, прадзедаў, свой род, сваіх продкаў, пра іх жыццё-быццё, іхнія думкі і мары, клопат і дбання.